У той час Езус сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто уваходзіць не праз браму на авечы двор, але прабіраецца інакш, той злодзей і злачынец. А хто уваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі. І авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але уцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых. Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Тады Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе, і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, нядзеля добрага пастара. І сёння мы чуем Евангелие, у якім Христос кажа пра сябе як пра пастара. І там таксама ў Евангеліі ёсць адно параўнанне, да якога мы ў касцёле таксама прызвычаіліся, але ў пэўным сэнсе яно гучыць дзіўна. Христос кажа, што ён брама. Брама, праз якую праходзяць авечкі. Як это ўявіць, што гэта такое? Каментары кажуць, што хутчэй за ўсё Христос выкарыстоўвае гэты вобраз таму, што апосталы і вучні яны маглі яго зразумець. Для нас гэты вобраз не сильна зразумелы. Чаму? Таму што у Иерусалімскай святыні была пэўная брама, якая так і называлася авечая. Брама, праз якую маглі ўвайсці толькі тыя, хто мелі дазвол. І вось Христос, як бы паказваючы, кажучы пра гэта, паказвае, расказвае сваім вучням пра тое, што ён прыйшоў на гэтую зямлю, каб праз яго мы увайшлі ў неба, каб мы маглі паяднацца з Богам. Каб яшчэ трошкі паспрабаваць зразумець, што гэта азначае, вось гэтае параўнанне. Христос – брама, праз якую ён нас запрашае ўваходзіць. Каб гэта зразумець, можна, ведаеце, я сустрэў такое, не ведаю, як это назваць, практыкаванне. Можаце гэта паўтарыць. Гэта вельмі цікава, я паглядзеў. Калі паглядзець, узяць стары запавет, кнігі старога запавету, і адчыніць самыя апошнія радкі старога запавету. Это будзе кніга пророка Малахіі, і апошні верш старога запавету. Ён кажа пра пракляцце. А калі мы возьмем кнігі новага запавету і таксама адчынім самы апошні верш, якім сканчваецца новы запавет і ўся Біблія, гэты апошні верш будзе казаць пра ласку. І ведаеце, паміж пракляццем і ласкай ёсць прыход Хрыста. Христос – гэта той, хто адмяняе пракляцце, змяняе пракляцце на благаслаўленне, на ласку. І ён, як брама, з якой мы з пакарання за нашыя грахі, пра якое кажа стары запавет, праходзім да збаўлення, да ласкі, да запрашэння Богам у сваё валадарства. Канешне, слухаючы сённяшняе Евангелие, мы з вами можам пачуць
даволі жорсткія словы, калі Христос кажа, што калі хтосьці не ўваходзіць праз гэтыя брамы, альбо праз іншыя, той злодзей, злачынец. І неаднойчы, чуючы гэтыя словы, мы можам узгадаць, як так? Мы ж ведаем, што Бог, Ён міласэрдны. Чаму Бог так рэзка кажа? Калі не праз Яго, то не збавіцеся. І нам гэта можа здавацца такім, нейкім неміласэрдным. Але ведаеце, каб таксама зразумець, чаму Христос так кажа, просто можна яшчэ одно такое практыкаванне зрабіць. Уявіце. Хаця, у прынцыпе, нам і уяўляць сильно не надо. Уявіце, што ва ўсім свеце ёсць нейкая невылечная хвароба. Вот мы нешта падобнае перажывалі з вами там колькі, 5 гадоў там, 5-6 гадоў таму, да? Пандэмія. Ёсць нейкая невылечная хвароба, але паспрабуйце просто уявіць, што, напрыклад, ад яе няма ніякіх лекаў. Кожны без выключэння, хто захварэе, памірае. І прыходзіць Христос і кажа: у мяне ёсць лек. Хто захоча яго прыняць, той будзе аздароўлены. А хто не, той памрэ. Пра гэта кажа Христос. Гэта параўнанне. Тут не рабіце ніякіх паралеляў. Это просто параўнанне, каб убачыць, што Христос да нас з вами, браты і сёстры, прыходзіць і кажа: ёсць адзін ратунак праз мяне, праз Христа, праз Яго увайсці ў Божае валадарства. Калі не атрымаецца. Чаму нам цяжка ў гэта паверыць? Чаму нам цяжка гэта прыняць? Таму што найчасцей мы зло свайго граху, вось гэтае пракляцце, не заўсёды бачым. Не заўсёды адразу мы яго дасвядчаем. І нам здаецца, што зграшыў і заграшыў, можна так жыць. Іншыя жывуць, нічога страшнага не адбываецца. Христос кажа, запрашае, часамі нават не то, што змушае, але з усёй сілы запрашае нас да таго, каб мы пра гэта памяталі. Адзіны выхад — гэта Ён, толькі Ён. Толькі Христос здольны пракляцце майго граху змяніць на ласку, на благаслаўленне. Ведаеце, нават калі паглядзець на жыццё Хрыста, то яно было вельмі напоўнена такімі, нават не знакамі, але канкрэтнымі чынамі, якія вось пра гэта сведчаць, калі пракляцце замяняецца на ласку. У старым запавеце навучанне габрэяў былі правілы пэўныя, іх было шмат. Але былі, напрыклад, такія правілы, што нельга дакранацца цела памерлага чалавека, бо праз гэта ты станавіўся нечысты. Гэта нечыстасць. Калі мы чытаем новы запавет, то мы бачым, як Христос ідзе і дакранаецца памерлых. Сын удавы, дзяўчынка, якую ён воскрешае, сын удавы, якога ён таксама воскрешае. Воскрешае як? Праз дотык. У пэўным сэнсе парушаючы тыя правілы. Христос нячыстасць і пракляцце змяняе на ласку. Іншы момант, таксама ў навучанні старога запавету, не ў самім старым запавеце, але у тлумачэнні, так званым Талмудзе, ёсць такое правіла, што злачынцы, жанчыны з паніжанай сацыяльнай адказнасцю, гэта тыя людзі, якім нельга даваць рукі. Яны лічацца нечыстымі. Нельга, альбо, напрыклад, жанчыны, якія пакутуюць на праліццё крыві. Ім нельга іх таксама дакранацца. Калі мы ўзгадваем гісторыю Хрыста, што ён робіць? Ён дазваляе дакрануцца сябе, жанчыне, якая церпіць на крываток. Доўга. Якая ўсімі лічыцца нечыстай. Больш таго, аднымі
можа не з першых, але вучнямі Хрыста становяцца мытнікі, злодзеі, жанчыны, якія прадавалі сваё цела, якіх тагачаснае грамадства лічыла праклятымі. Христос пракляцце замяняе на ласку. Альбо яшчэ адзін момант. Кніга Другазаконня Старога Запавету, якая таксама кажа аб тым, што той, каго павесяць на дрэве, пракляты. Каго павесілі на дрэве? Самого Хрыста. Христос стаўся пракляццем, каб мы атрымалі ласку. Вось у гэтым сэнсе ён для нас з вами, дарагі браты і сёстры, з'яўляецца брамай. Без разумення Хрыста, без ведання, хто такі Христос, немагчыма сустрэць сапраўднага Бога. Мы вельмі лёгка, не лёгка, але наша чалавечая натура, яна нейкім чынам зачыняецца, мы здольныя да гэтага у нейкіх правілах, за якімі мы перастаём бачыць Бога. Христос – гэта той, хто адчыняе і паказвае, што нават правілы часамі меншыя, што ён большы за гэта. Ягоная любоў, ягоная міласэрнасць большая за ўсе правілы. Вось веданне гэтага, разуменне гэтага, гэта ёсць той момант, калі ты праз Хрыста праходзіш да збаўлення, адкрываеш для сябе сапраўднага Бога. Таму, дарагі браты і сёстры, напэўна, гэты вобраз Хрыста як брамы можа для нас не зусім прывычны, не зусім цяжка гэта уявіць. Але Христос нас запрашае. Запрашае, каб мы, шукаючы Яго, даведаваючыся, хто Ён такі, праз Яго, з Ім уваходзілі ў Божае валадарства. Амэн.